что же у нас теперь по моему каналу? Сейчас мы посмотрим. Зараз заскочу, Мгм. пагляджу. Пастаўлю Снизилась табе прежняя ўпадабайку. контрастность, Я тебе уже вводим до поставил. минус Дзякуй шчыра. 50. Первая была моя. Так, секунду. Мгм. Ага, ага, так. Да, все, идет эфир. І Я я сейчас цябе только, бачу на падпісках, так. вот, и я сейчас только осталось в Телеграм мне закинуть все это дело, чтобы люди под это, как его, присоединялись, и я готов. Так, ребята, заходим. Сардэчкі, хто там клацае, гэта я, калі што. Честно скажу, я сейчас через твой канал смотрю стрим, да, то есть как-то так. Вот. Потому что что? Потому что ты у нас сегодня во главе трансляции, а я этот. Не, сябры, каб э, вы разумелі, мы толькі што з ім дамовіліся, што ў нас тэмы, ну, вось асноўная мая тэма, гэта, канешне, 2 гады інкамунікада Мікалаю Статкевічу, а далей у нас вольны мікрафон. А зараз ён кажа, ты кіруеш працэсам, так што давай бяры на сябе ўсю палітычную адказнасць, і калі што, ты во всём вінавата. Нет, не про это. Ты чуть-чуть неправильно меня поняла. Про то, что ты керуешь трансляцией, имеется в виду через свою ОБС. А, ну так, ёсць такое. Так. Поэтому ты опять, как всегда, фу такой быть. Вот. Всем привет, привитание Игорь Тандер, привитание Маруся, Олег и всем остальным зрителям на канале Хелен Минской и у нас на канале Асинт Феникс «Осторожно, вирус». И сегодня мы встретились с Хелен Минской обсудить вопросы, которые, скажем так, недавно совсем поднимались в обществе, но которые почему-то никто не видел, потому что наши псевдонезависимые СМИ об этих вопросах не говорят. Первый вопрос, который я хочу задать, это то, что, грубо говоря, прошло мимо людей. Это вы подали по Николаю Статкевичу, грубо говоря, в Нобелевский комитет бумаги. Вот. И я так посмотрел, что практически все СМИ по этому поводу молчат. То есть, как я говорил до этого, в псевдодемократических СМИ можно говорить только о Светлане Тихановской и о Лукашенко, а остальных наговорить нельзя. Поэтому я хочу, чтобы ты рассказал людям про вот этот вот кейс, сколько вы работали и так далее и тому подобное. Ну, в общем-то, погрузила их в информацию вот этого вот вашего кейса интересного. Вось шчыры дзякуй табе, таму што, разумееш, мы гэта назвалі не так даўно інфармацыйная інкамунікада. То бок Мікалай Віктаравіч знаходзіцца ў фізічным інкамунікада з боку рэжыма, а тыя, хто пераехаў лукашысты ў іншыя краіны, яны пагрузілі нас у інфармацыйны інкамунікада. І ну, я не магу сказаць, што не пісалі, але ведаеш, пісалі, амінаючы каманду, якая працавала ўвесь гэты час, а праца у нас дзейсна была шалёная. Сёння 2 гады, як мы нічога не ведаем пра нашага лідара, і дзеля таго, каб падняць зноўку тэму палітвязняў, агучваць іх. Вось зараз мы перайдзем да яшчэ адной вельмі вядомай асобы, апекуном, у якой я была. І ты разумееш, парадокс сітуацыі ў тым, што яны дзейсна лічаць, што ізаляцыя неяк нас матывуе маўчаць яшчэ больш. Это абсалютнае глупства, таму што калі мы вырашалі, як нам вось жыць далей з гэтым, то бок мы праводзім кампаніі, мы заклікаем еўрапейскіх дэпутатаў, мы вельмі праводзім шмат камунікацыяў на розных міжнародных пляцоўках. Пастаянна мы з партрэтамі Мікалая Статкевіча, Сергея Спарыша, нашых людзей, хто за кратамі. У нас ёсць спісы людзей, якіх мы Андруся Войніча заўсёды возім з сабой, Макса Вінярскага, шэрага кота. Вось хто будзе глядзець, не думайце, што я пра Дзіму забыла. Я не забыла пра Дзіму, Дзіма мой сябра, і Дзіма заўсёды ў мяне ў папачкі, што называецца. І нам прыйшла ідэя падаць Мікалая Статкевіча кандыдатуру на Нобелеўскую прэмію дзеля таго, каб вось гэтае пытанне яно знялася дзейсна на сусветны ўзровень. У нас гэта атрымалася. Адзінае, што СМІ зазначылі
Шчыры дзякуй нашаму сябру Пятрасу Аштравічусу, цудоўны, просто неймаверна класны, шчыры, і дзейсна да яго можна звяртацца па дапамогу, за падтрымкай па розных пытаннях. Пятрас адгукнуўся літаральна за пару гадзінаў, як толькі мы агучылі тое, што мы просім яго падтрымаць нас у гэтым пытанні. Пятрас просто ён не задаваў нейкіх лішніх пытанняў. Я хочу зазначыць, што гэта было, Віталік, 22 студзеня. То бок у нас дата падачы крайняя была 31 студзеня. Вось у нас літаральна зараз па СМІ там Яўген даваў інтэрв'ю і казаў, што у нас было 10 дзён. У нас не было 10 дзён. У нас 22 гэта ўсё пацверджанне прыйшло, што мы падаемся, што у нас ёсць еўрапейскі дэпутат, якой надае нам дапамогу ў гэтым пытанні. Гэта сябра Мікалая Статкевіча. І вось 22 числа нам прыйшло паведамленне ад Пятраса, што так, ён бярэ на сябе адказнасць за падачу, і мы пагналі збіраць інфармацыю. І я не скажу зараз дакладна па датах, таму што мы з табой у той час камуніцыравалі, і ты ведаў, што я проста днямі і начамі сваімі сакратарамі сижу і збіраю інфармацыю, што мы просто там па крупіцах, кожнае інтэрв'ю, кожнае паведамленне, дзе Мікалай Віктарович згадваецца, нам патрэбна было давесці тое, што ён дзейсна варты, адзіны варты гэтай узнагароды сусветнай прэміі міру. І адпаведна мы ўжо там выкладвались па поўнай праграме. І дзякуй Пятрасу, што ён гэта зрабіў, ён падаў. І я шчыра табе кажу, у дзень, калі Пятрас паведаміў пра тое, што Нобелеўскі камітэт прыняў заяўку, я о 8 гадзіне раніцы написала Яўгену, што я больш не магу. Все, я просто тэхнічна і фізічна настолькі стомленая, што дайце мне крышачку паспаць. Гэта была 8 гадзіна раніцы. Гэта ўжо былі адпраўлены ўсе дакументы, ўсё мы зрабілі. І я яму пишу, што Яўген, калі ласка, до 12 гадзіны дня, ну, просто паспаць, просто нічога не хочу, просто паспаць, самкнуць вочы. А 11 гадзіне 50 хвілінаў мне тэлефануе Яўген і кажа: Хелен, я ведаю, што ты павінна спаць яшчэ 10 хвілінаў, але я ведаю, што для цябе гэта настолькі важна. Хелен, мы падаліся, Пятрас толькі што паведаміў, што мы падаліся на Нобелеўскую прэмію. Мы падалі Мікалая Віктаровича. Все, дасыпай сваіх 10 хвілін, пока, канешне, 10 хвілін дасыпай Хелен. Хелен, ты разумееш, вось гэты новы драйв, вось гэта ўсё новае, другая хваля, што называецца, другі подых адкрыўся, таму што мы гэта зрабілі, то бок мы за такі кароткі тэрмін паспелі гэта ўсё зрабіць, сабраць інфармацыю, падаць. Там же ж не толькі спасылкі, патрэбна было тэкст скласці, чаму мы хацелі бы падаць яго на гэтую прэмію. Там, мне падаецца, вывелі на 10 сторонак. Ты разумееш, вось у гэтым аграменным проста масіве дадзеных за 30 год, якой мы пералапацілі, вылучыць усё самае крытычна патрэбнае дзеля таго, каб вось гэтая заяўка яна дзейсна пайшла. Так што так, гэта наша ўсіх агульная праца каманды Народнай грамады, якую ні адно СМІ, прынамсі, я не памятаю, хто пра нас згадаў. Я зараз нікаго не хачу абразіць, я нікаму не хачу зараз гадасці казаць. Я ведаю дакладна, што ты прям рэпост з нашага рэсурсу зрабіў. То бок мы там неяк каманда паўдзельнічалі ў гэтай працэдуры, што называецца. І 99% гэтак званых СМІ напісалі, што Пятрас, ён дзейсна зрабіў. Дзякуй шчыра, мы гэта не замінаем. І я буду мець, спадзяюся, магчымасць паціснуць яго руку, падзякаваць асабіста. Вось, але пытанне, што гэта зрабіла каманда Мікалая Статкевіча, яно не гучала нідзе. Вось так працуюць нашы дзерма-СМІ, што называецца. Вось табе праўда, рэаліі, не 10 дзён сябры, а ну вось 5 сутак дакладна я са сваімі сакратарамі не спала, гэта я могу подтвердить вось лёгка. Представь, вот пока ты тут говорила, да, то есть у меня в чат налетела москалье, которая даже не понимает, что, ну, то есть разницу между белорусской мовой и украинской мовой. То есть это все, то есть они начали писать там ТЦК равно СС, тогда бла-бла-бла, бла-бла-бла. Дальше что там? Если вы про тебя, если выезд в сауну в Мариуполь, да, то есть и так далее и тому подобное. Это ладно.
Я смеюсь с этих ограниченных, блин, вот именно в том, что они даже не понимают разницу между белорусской мовой и Абсолютно. украинской мовой. Это трэш. А так вообще тебе много людей передают привет. Дякую. А Марусь пишет в этот момент: у серого кота нет родственников, он действительно нуждается в помощи. Так, Вот. так. Гость пишет, что за симпатичная дама, Виталий, это как его, намечается роман. Это Хелен Который Минская. раз уже, божечки ты мой. Да, нас постоянно это офисные вот эти вот не медиа, а шавки, да, то есть пытались уже неоднократно сказать, что у нас есть роман, но никогда его не было. Не, ну як Вот. табе сказаць, калі ты мне тэліш у 2 гадзіны ночы з тым, што Хелен, ты ведаеш навіну, ты разумееш, вось ты у гэтай сітуацыі ты той мужчына, якому я не магу адмовіць у размове. Ну, то бок у гэтым Ну да. нешта ёсць, ты разумееш? Вось, ну, калі падкруціць дакладна. Вот. Арсений пишет: доброго времени вам. А Дмитрий спрашивает про Гаюн. Но про Гаюн мы чуть дальше будем разговаривать, потому что сейчас была такая тема как раз про Николая Статкевича. И Так. следующее, что я хочу узнать, как там движется ваше дело Народной громады, то есть если что, вы уже можете рассказать по поводу движений, по поводу взлома, потому что вот мы плавно перейдем как раз к взлому Гаюна после этого. Я хочу... Ну, я потом уже скажу то, что я хочу сказать. Так, дзякуй. Вельмі важлівая тэма, і мы з табой яе абмяркоўвалі, таму што ў мяне вынікае пытанне, а чаму мы так, а іншыя неяк не так. Таму што калі ў нас вынікла пытанне, тое, што ў нас была пашкоджана прылада, фактычна, так, то бок там быў занесены вірус, якой спісаў дадзеныя з тэлеграма. Ты разумееш? Я уяўляю расчараванне лукашавак, якія паглядзелі файлы і зразумелі, што там акрамя працы ніфіга няма. Это вряд ли даже, ну, то есть, да, Лукашавки... Ну, неважна, гэта, для мяне яны ўсе збольшага лукашаўкі, я да чаго? Ты разумееш, першая думка, якая была, то бок, а сэнс? То бок, вы ламаеце адмінаканал, дзеля чаго? З якой мэтай? Потым... Извините, секунду перебью. Дело в том, что как раз у Балкунца точно так же и было, что вот этот вот вирус, он что делал? Он копировал все, что есть в Телеграме, и присылал на левый сервер. Так. Вот. А к самому Телеграму он доступа не давал. И то есть к Телеграму они доступ уже, я насколько знаю, по-другому получили. Вот. Но факт остается фактом в том, что это та же самая система, которой Байпол ломал людей. Так, гэта віртуальная прылада, якая... я пакуль не магу казаць таймінгі, таму што там... Яшчэ раз скажы, калі ласка, я тебе не чула? Ну, у Балкунца то, что скидывали, это только с компьютера. Так. Только с компьютера. Вось, так, дакладна, мы падалі ва ўсе структуры, куды толькі можна было. І, шчыра кажу, я правела некалькі асабістых размоваў з пытанняў бяспекі, безумоўна, і важнасці пытання непасрэдна, пакольку я ўжо казала ў мінулым стрыме, гэта тычыцца актывіста маёй групы інфармацыйнай камісіі. То бок гэта тычыцца непасрэдна мяне. Замяць гэтую справу, неяк яе сліць, альбо... я шчыра кажу, там, дзе я размаўляла, я заўсёды казала, я не дам нікому гэта замаўчаць. То бок у мяне ёсць голас, у мяне ёсць пытанні да пэўных асобаў, і я іх буду задаваць пастаянна. У мяне ёсць да персаналі некаторых пытанні, якія вельмі хутка выдалялі паведамленне. Вось, то бок была такая моя любимая тэма, і вось я назірала дзеянне, якое мне вельмі падабаецца, калі я камусьці хвост прыжымаю, всралася называецца. Вось, адпаведна, я шчыра табе кажу, на дадзеным этапе мы чакаем вынікаў структураў, службаў, якія прынялі справу, і мы чакаем пэўных экспертызаў, я так разумею, там зараз будуць праводзіцца, глядзелі нашы прылады, вось гэта ў тэму аб тым, як яно мусіць увогуле працаваць, таму што маю прыладу пры мне
і адну і другую, то бок гэта і ноутбук і тэлефон пры мне праверялі на наяўнасць шкадлівых нейкіх праграмаў. Таму што я была адна з тых першых, хто сказаў, што я не выключаю, што гэта магла я зрабіць. То бок, паглядзіце мае прылады, таму што я магу 1500 разоў ківаць на актывіста, так, то бок, таму што ёсць пацверджанне, што з яго быў усё ж такі ўзлом. Але мне ж гарантыі не далі, што мне праз працоўны файл нешта не прыйшло. А ты ведаеш дакладна, як я працую і якой аб'ём інфармацыі за дзень да мяне патрапляе. Вось, і я шчыра табе кажу, я там напрасілася на адну працэдуру, раз в месяц будуць глядзець мае прылады дзеля таго, каб проста лавіць клапоў, глядзець, што адбываецца з файлаабменнікамі, ўсю рэшту. Караці, я сабе знайшла новую забаву, я цяпер буду раз на месяц хадзіць і не проста паліграф праходзіць, а што называецца ўжо чыстку па поўнай праграме. Вось, так што пакуль навінаў мы не маем, але вось я з усёй адказнасцю, выконваючы абавязкі генеральнага сакратара, заяўляю пра тое, што ва ўсе належныя структуры, як я адказваю за падобныя пытанні, мы падаліся, так. Так, следующий вопрос. То есть здесь Гусь пишет, Статкевичу все равно не дадут Нобелевку, к чему эти сложности, Хелен? После Беляцкого и Алексеевич белорусам не дадут Нобелевку еще лет 30. Паслухайце, калі вы знаходзіцеся у такой бурбалкі інфармацыйнай, калі вас нідзе не пускаюць, разумееце, гэта першы момант. Мы дзейсна упэўненыя і перакананы ў тым, што ён варты, ён заслуговае на гэтую ўзнагароду, на прэмію міру. Атрымае ён яе, не атрымае. Вы ўяўляеце, што цэлы год мы зараз выходзім з акцыямі, мы выходзім з нашымі людзьмі, хто знаходзіцца за кратамі, і мы спакойна вось аб гэтым заяўляем, што наш лідар Мікалай Статкевіч, кандыдат Нобелеўскай прэміі, і нам усе дзверы акцыйныя адчынены проста са свістам. Там, дзе нам патрэбна яшчэ дамагацца сагласаванняў, то на гэтым пытанні мы согласаванне, Віталік ведае дакладна, як атрымліваць цяжка согласаванне на акцыі. Зараз для нас гэтая праблема здымаецца. Вы зараз пабачыце проста шквал апазіцыйных акцыяў па ўсім свеце. Гэта я вам абяцаю. Тут это не я, пишет, а я. Хелен, зачем Мишенин на Николая Статкевича написал, если не поймешь, вирус объяснит. Я сегодня, Хелен, как раз скидывал это видео, Реформбая, где они рассказывали по поводу того, что если ты об активисте что-то говоришь, находясь за рубежом, это первый знак того, что этого активиста будут преследовать. Это было направлено к Хартии 97, что они называли Полину Шренду-Панасюк, да, то есть это как его, Жанны Дарк. Вот. Из-за чего Реформбай очень сильно бомбила, да, там вот эти вот два ничтожества сидели и рассказывали, что ай-яй-яй, так нельзя. Но в это же Тихановская ходит с портретом мужа, они там каждый день по 10 раз в день на своих псевдосме рассказывают про Бабарика, про Колесникову и так далее и тому подобное, но в этот момент они, то есть вот эти вот посредственности из Реформбая этого не видят. Вот. Как ты к этому заявлению относишься? Вот я знаю, что ты посмотрела 100% этот стрим. Как ты вот к этому заявлению этих двух посредственностей относишься? Глядзі, я не паспела паглядзець увесь стрим, я спынілася, я нават не скажу табе на якім моманце, дзе яны нешта там рабілі. Карацей, яны там адзін аднаго лабызаюць, мне гэта, брыдка проста. Я эмпат, і мне цяжка такіх дэбілаў глядзець, шчыра кажу. А то, што яны дэбілы, я не сумняваюся, таму што людзі з такім нізкім узроўнем інтэлекты, якія нясуць такую падобную ахінею, вы прабачце мяне там пра СМІ, я нічога не буду казаць, і я магу сабе дазволіць сказаць, што гэта людзі абсалютна недасведчаныя, і тое, што яны там расказваюць, вось якраз момант, што ўсе, хто пра гэта кажа, яны з КДБ супрацоўнічаюць. Так вось, нешаноўныя. Калі вы замоўчваеце, гэта ваша кухня, і гэта ваша 30 год, калі вы зараз выходзіце і кажаце, нас, беларусаў, прыгнёт. Дык таму, што вы свае пэздакі на кухне позакрывалы. Таму, што вы сидзелі моўчкі ўвесь гэты час. А Статкевіч не сидзеў моўчкі. Статкевіч выходзіў і крычаў за беларусаў, за ўсіх. І за вас у тым ліку гарланю. І я шчыра скажу, Паліна, гэта
просто шалёная, каласальная праца ўсіх праваабарончых арганізацыяў, усіх адэкватных СМІ. Там, дзе мы крычалі, што у нас яе катуюць. Завтра будзе прэс-канферэнцыя, я не хацела бы зараз вельмі шмат пытанняў гэтаму прыдзяляць, таму што мы можам абмеркаваць ужо па выніках яе сустрэчы з слухачамі, з гледачамі. Але, глядзі, каб у дэбілаў быў мозг, вот кропелька мозгу, хаця б там нейкая адзнака інтэлекту, яны бы ведалі, што першае, што зрабіла Паліна, калі яна патрапіла на літоўскую зямлю, яна пачала крычаць пра Вікторыю Кульшу, якую зараз забіваюць, жанчына, якая вены сабе вскрывала. І я хачу у гэтых нізкаінтэлектуальных сяброў спрасіць, а што вы робіце ў эфірах з такім інтэлектам? Што значыць замаўчаць? У нас зараз там літаральна Паліна засведчыла. Паліна, якая мужа не бачыла столькі год, яна па дзетках сумавала. Падаецца, яна ж мусіла, вось проста, што называецца, встала на гэтую зямлю літоўскую, усім буські-чмуські раздала, разгарнулася, пашла дадому да дзяцей. Што Паліна зрабіла? Першае, што Паліна, яна крычала, просто ты паглядзі, колькі там эмоцый у гэтых паведамленнях. Яна арала, людзі, нас там убіваюць, калі ласка, не маўчыце. І вось гэтае спадарства, якое, прабач, яшчэ не паспела Паліна дадому даехаць, яна ўжо гаўкае ў эфіры, што нафіга вы пра гэта кажаце? Ну, якое маё стаўленне да гэтых людзей мусіць быць? Псы режима, которым невыгодно, чтобы информация по людям, которых катуются в тюрьме, она попала в СМИ. Потому что, в принципе, это как его, ты спроси, люди не знают, кто эта девочка, которую катуют. Знаешь почему? Потому что никто не знает этой истории про водителей 97 и так далее и тому подобное. Кроме режима, никто не Конечно. знает, Вот, фактически. Потому что что? Потому что, вот, допустим, я на радио 97 работал вместе с Максом Моррисоном, да, естественно, я знаю историю всех там водителей 97 и так далее и тому подобное. Поэтому для меня, ну, то есть, это там фамилия, это не пустой звук, да, вот. А 99,9% они даже не знают, о ком Полина сказала, потому что за все это время, в Так. СМИ не поднималась эта тема совершенно. Причина очень простая, потому что, грубо говоря, режим не дает с ними общаться, ну, то есть нет от них новостей и так далее и тому подобное. В этот же момент наши псевдосми то же самое делают, то есть они не дают общаться. Вот. Ребята, которые приходят сюда, москали, посрать в комментариях. Я вам скажу еще раз, это эфир не украинский. Если вы даже не можете отличить белорусскую мову и украинскую, то что вы вообще делаете в политических эфирах? Идите вскройте все вены. Вот. Была шутка. Слухайте, нехай все 140 миллионов одним махом. Пускай почистить землю. Почистить карму и почистить землю. Вот. Костя Каверин и Марина Ментова ждут 25 тысяч евро, иначе в эфир не выйдут. Прикинь. Там история там. Кто-то спрашивает, а что случилось с Гаюном? Я хочу для тех людей, которые не знают, объяснить. У Гаюна типа украли базу, но это типа украли базу. Вот, из-за чего Матолька обиделся на всех и закрыл Гаюн. А фактически я могу сказать, что с самого первого дня Гаюн был связан с тем, что постоянно людей, которые туда отправляли видео и все остальное, их сажали. Вот. И сейчас Хелен, если решится, то она объяснит, как вообще надо было действовать, а не так, как сделали наши псевдодерьм силы, да. Вот. Фактически, что у нас получилось? У нас получилось, что в этот же момент, вот, допустим, у Хелен, у активистки вскрыли мобильный телефон, и Народная громада пошла, написала заявление в ДГБ и в полицию, где в этом заявлении они пытаются добиться правды и найти виновных в вскрытии ресурса. А Антон Матолька что сделал? Он сказал, я в блин ухожу, и все, и хлопнул дверью. А сегодня, кстати, этих два убожества на Реформбае рассказывали, что люди сами виноваты, потому что они... Это не Антон Матолька слил, а они ходят к этим, к мозгоправам, да, то есть... Ну так, психологи виноваты. Да, вот ты слышала это, да? Вот. И
уже начинается беление во всех помойках, да, то есть Антона Матолька. Эти два посредственности из Реформбая, то есть уже первые побежали рассказывать интересную штуку, что оказывается не Антош виноват, а оказывается люди сами виноваты, они все психологам сказали. Вот, так вот, Хелен, расскажи, как его схему. Ну, давай По сути. давай без подробиц, тому што схема яна працоўная насамрэч, таму я не хацела бы зараз нашкодзіць людзям, якія дапамагаюць насамрэч. Але тут ключавое, я зазначу ключавое, сябры, пра тое, што інфармацыя перадаецца, і тое, што інфармацыя потым яшчэ перадаецца, і потым, што інфармацыя яшчэ раз перадаецца, чысцяцца файлы. Мы лічым патрэбным гэтыя файлы абезлічыць, што называецца, каб зняць з іх меткі. Там у нас ёсць цэлая сістэма распазнавання, дзе калі мы пачыналі гэтую дзейнасць у 22-м годзе, нам сказалі, што вашыя фотографии, их можно идентифицировать, и там відэа якія, то бок по слупу, по баннеру, по дому, то бок там купа насамрэч там шалёны спіс, як можна вылучыць чалавека, дзе ён знаходзіцца, і нават час, калі ён там знаходзіўся, хмаркі, фігняркі, таму што паўсюль камеры развешаны насамрэч. Вось. І я шчыра кажу, у мяне за ўвесь час вось тых паведамленняў, якія дасылалі нам, а ніводнае не апублікаванае. Таму што я зараз шчыра кажу, нікому не кажыце толькі. Гэта сакрэтная інфармацыя. У СБУ ёсць свой бот. І калі мы пачалі збіраць інфармацыю ад нашых, хто знаходзіцца ў Беларусі, я ніколі. Вось мне няма праблемы з гаюном, таму што я там тэхнічна не была зарэгістравана, я толькі была падпісана на канал. Таму што гаюну мы інфармацыю не перадавалі. І нікому не кажыце, таму што інфармацыя перадавалася непасрэдна да тых, каму патрэбна гэта ведаць. Вось уся гісторыя. То бок, як гэты транзіт адбываецца, я ў хуткім часе апублікую на нашых рэсурсах афіцыйныя боты украінскіх, увага, украінскіх. Гэта не беларускае пытанне, гэта украінскае пытанне, таму што пагроза непасрэдна для Украіны ідзе. Ведаеш, што мяне больш засмуціла ў гэтай гісторыі? Вось я пісала ў адным з паблікаў, мяне вельмі засмучвае, я заўсёды шукаю нейкі лагічны ланцуг падзеяў, і вось у адзін дзень атрымліваецца, прыходзіць паведамленне пра тое, што взламаны бот Матолька, а за некалькі гадзін да гэтага, мабыць, праз гэта, я не ведаю, дакладна, там трэба хранаметраж глядзець, Владимир Зеленскі кажа пра тое, што ў Беларусі падчас вучэнняў новых 2025, захад 2025 падаецца, будзе называцца, і там другая ударная сіла збіраецца. І ты разумееш, у мяне адразу такое як токам прабіла, таму што я разумею, што у Беларусі вельмі шмат людзей, дзейсна шмат людзей, якія гатовыя Украіне дапамагаць. Вось гэты весь трындзёж такіх псеўдадзерма-СМІ, якія кажуць, там 2/3 беларусаў, яны за Расію, яны выступаюць супраць Украіны. На Д, карацей, на Л, ты поняў. Таму што я дакладна ведаю сітуацыю па Беларусі, мы працуем з Беларусю. Вось, таму і беларусы, я зараз да вас звяртаюся, я ведаю, што мяне глядзяць з Беларусі, калі ласка, няма ніводнага беларускага рэсурсу, якому патрэбна перадаваць інфармацыю. Тэхнічна няма. Інфармацыя патрэбна Украіне. У Украіны ёсць афіцыяльныя, легальныя, зарэгістраваныя платформы для збору інфармацыі, дзе вам гарантуецца, прынамсі, максімальна бяспека. Адпаведна, калі вы працуеце вось такімі прыватнымі рэчамі, я вам больш скажу, мабыць, і не варта дасылаць сваім знаёмым, таму што вашыя знаёмы, хутчэй за ўсё, не пачысцяць ваш файл. То бок яны яго не перагоняць і не знімуць там нейкія меткі. Адпаведна, лепей за ўсё напрамую людзям, якія адказваюць за гэтае пытанне. Чаму мы падаліся ў паліцыю, у ДГБ? Таму што толькі гэтая, структура адказная за тое, што у замежнага грамадзяніна узламаны кампутер. Лагічна, логіка. Адпаведна, я тут шчыра табе кажу, на фоне таго, што узлом гаюна, заявы Зеленскага пра тое, што другая фаза вайны можа быць у Беларусі уцягнута ў вайну, зліў актыву гаюна, а там дзейсна шчырыя беларусы былі, я дакладна гэта разумею. І ты разумееш, вось гэты фінт, типа, моя хата з краю, нічога не знаю, не-не-не.
Антон Матолька, моя хата з краю перша сустракае, так што калі ласачка, падайцеся ў адпаведныя структуры па факту ўзлому, таму што па-іншаму я лічу, гэта маё асабістае меркаванне, беларускія прадстаўнікі маюць права падаць пытанне ў пракуратуру з мэтай пераверкі, з якой як адбылася ваша гэтая працэдура, і я заклікаю беларускую грамадства, я не ведаю, дзе ён там тэхнічна знаходзіцца, вось, але сябры мае дражэнькі, калі вы можаце звярнуцца, ну, хаця бы ў паліцыю з гэтым пытаннем, ну, калі ласка, таму што вы разумееце, што ў нас людзі, якія дапамагалі гаюну, іх не будуць па галаве гладзіць. І, на жаль, я як праваабаронца, якая працуе з нашымі палітвязнямі з 20-го году непасрэдна, іх кікамі уцюжыць не будуць. Паверце мне. Згадайце, што з нашымі рэкамі-партызанамі рабілі. Прострелили ноги. Адпаведна, ты разумееш, у мяне воласы зараз дыбам стаяць. Антон Матолька, няхай Бог з ім, яго карма паймае. Людзі, якія на зямлі засталіся, людзі, якія дзейсна яму верылі, і я яшчэ раз скажу, у мяне там у боце не зарэгістравана не было ніколі, в прынцыпе. Я тут тебе спойлерну крышачку яшчэ, у нас адбылася цікавая рэч, таму што на нашых ресурсах мы зафіксіравалі пэўны двіж, і вось зараз я яшчэ адну заяву пішу па факту двіжа на маіх ресурсах. Ён нікому не шкодзіць, ён нікому там не можа нанесці, ну, фізічна нейкіх там праблемаў, але мне не падабаецца, што адбываецца на адным з маіх ресурсаў. То бок я бачу, што гэта нейкая кампанія не толькі павязаная з узломам нашых актывістаў. Говорят, что Тихановская в 2020 году была избрана. Я Гусю хочу ответить, а покажи документы. Ну, то есть, я знаю по документам, что выборы не были признаны ни одной демократической страной, и выборы не состоялись. Не было избрано ни Тихановская, ни Лукашенко. У нас нет достающих фактов признания одного либо второго. Естественно, оба не являются легитимными президентами. Хватит писать ересь, в чате. Народ будет решать, кто будет следующий там президент. И там просто у него началось Статкевича нельзя допускать и так далее и тому подобное. Это не вы не решаете. Любые другие формы избрания, это лукашизм точно такой же. Вот и все. Ну, то есть, кроме прямого голосования. Запомните это. Если вы кого-то ставите, значит, вы первоначально уже идете к диктатуре. Вот и все. Это назначенное. Платформа «Голос» — это та же самая херня, которую, грубо говоря, сливали, сливают и сливать будут. Если до вас еще до сих пор не... Виталик, объективно, вся гэта шваль, я их не могу по-іншаму назвать, потому что я была одна з тых, хто выносіў Азарова з яго планам перамога. Ты памятаеш гэтую гісторыю, з якой цяжкасцю я была чальцом выбарчай камісіі ў коардынацыйную раду, як там усё гэта адбывалася. Тыя, хто зараз ківаюць на коардынацыйную раду, што мы там такія чальцы, я бачу хейт у бок у нас. Я вам шчыра скажу, як і на зямлі, я просто несу на мэце паказаць вам працэс. А што з гэтым працэсам рабіць? Як на яго рэфлексаваць? Як на гэта ўсё рэагаваць? Я нагадаю, 30 кандыдатаў, Віталік, ты памятаеш, 30 кандыдатаў, ну, у нас там было 33 кандыдаты, але, ну, зафіксіравалася ў памяці 30 кандыдатаў пратэсту Мікалая Статкевіча. І з чаго пачаліся ўсе гойдані на плошчах? З таго, што не зарэгістравалі 30 кандыдатаў Статкевіча, а праз некалькі дзён падаваліся яшчэ некалькі кандыдатаў, і іх таксама не зарэгістравалі. І адбываецца, што ў людзей когнітыўны дысананс, а як так? То бок, ну, можна загарнуць аднаго, двух там, ну, па нейкіх пэўных прычынах, але не 30 людзей. Разумееш, і вось гэта пастаянна патрэбна аднаўляць у памяці, дык я нагадаю, план перамога з'явіўся ў 2020 годзе. Потым гэтыя платформы «Голас» фігнёлас. Вы мне скажыце, калі ласка, як можна... Он в 21-м появился. Ну, тым больш. Я просто не зарэгістравана, я дакладна не скажу табе. Але той же платформа «Голас». Вось, Віталь, я нічога не сяку, шчыра табе кажу, я нічога не сяку ў IT-технологіях. Вось для мяне, я дзеля таго, каб праверылі маю прыладу, аднашу яе спецыяльна адукаваным людзям, якія ў гэтым разбіраюцца. Але я над сваёй дзевачкінай галавой разумею. А скажы мне, калі ласка, а як можна было падрыхтаваць цэлую платформу для галасавання за літаральна 2-3 месяцы? Вось тэхнічна гэта як працуе? Ну, дырявую сделали за 2-3 месяца и все.
Вось. Таму мяне няма ні на якіх галасах, ні на гэтых перамогах, таму калі ішла масавая рассылка, я шчыра кажу, у мяне з ботаў масавай рассылкі не прыходзіць. Таму што ў мяне хапае розуму, не ўлазіць усякае гаўно, прабачце, Господі. Вось, і... Гость спрашивает, Вирус, я знаю, что у тебя отец военный из Серпухова. Нет, у меня отец чистокровный белорус, это первое. В то, что он в Серпухове учился, это одно. В 2010 году он вышел на пенсию, это второе. А третье, 16 лет я с ним не общаюсь. И я военных ненавижу. Запомни, это гусь лапчатый. И это как его, не надо меня приписывать кому-либо, там, к Статкевичу, либо это. Я даже в партии «Народная громада» не состою. Вот человек... Я не состоял. Да, и не состоял. Пресс-секретарь партии, который тебе может об этом сказать напрямую. Никогда в жизни я не состоял, ну, то есть в партии. Хватит меня, пытаться макнуть в том, что у меня отец бывший военный. Я еще раз объясняю. Я военных ненавидел с самого детства. У меня были свои причины, и я не просто так 16 лет жил с бабушкой. Давай я тебе перахаплю зараз у гэтым пытанні, тому што, сябры, вы не паверыце, у мяне таксама ёсць сваякі, я хер яго ведаю, дзе яны жывуць. Вось літаральна. Таму калі мне хтосьці закіне, ведаеш, я памятаю вельмі добрую гісторыю. Памятаеш, мне пісалі, што ў мяне брат у ФСБ працуе? Ну. Вось, ну, я дакладна ведаю двух братоў па мамінай лініі, да, то бок мне родных. Вось адзін у той час з Філадельфіі ён, падаецца, быў. Карацей, у Фейсбуку майго брата, якой працуе ў ФСБ, замест таго, каб ідэнтыфіцыраваць і паглядзець, што чалавек тэхнічна ў Амерыцы, ён адтуль фоткі дасылае, Вось, мне пісалі падобную херню. Калі пракалоліся на гэтым, таму што я дзесьці ў стрыме сказала, ну, дэбілы, ну, то бок, ну, чалавек на статусе, і ён у Амерыцы, а вы тут нейкую херню гародзіце. Карацей, а потым мне пачалі заліваць, што ў мяне дваюрадныя. Вось, а дваюрадныя ў мяне тут мае. То бок я іх ведаю, дакладна, і ты, Лёшу, таксама ведаеш, то бок, ну, Лёша і ФСБ гэта, ну, крышачку розныя гісторыі. І гэтая вся фігня, сябры, сышла на нет. Калі у вас ёсць факты, калі ласка, выкладайце на стол факты, а не кідайцеся гаўном. Я нагадаю, што чалавек, якой спрабуе кідацца какашкамі, стаіць і смярдзіць. Хелен Мінская, альбо, ну, Віталь Вірус, я думаю, ты далучышся да маёй любімай фразы, якую я сваіх актывістаў вучу. Дык вось запамятайце, тыя, хто кідаецца, спрабуе кідацца гаўном, гэта сведчыць толькі аб тым, што я альбо Віталь далі вам добра прасрацца. Все, іншага абгрунтавання таму вашай ідеі, якую вы робіце, няма. Таму супакойцеся з чекістамі, з іншымі прадстаўнікамі нейкіх сілаў, шукайце добра, таму што мы займаемся фактурай. Вось літаральна зараз Віталь ведае, якой кейс я цягну, мы яго сьогодні не абмяркоўваем. Вось, адпаведна, збірайце факты, калі у вас на руках ёсць пацверджанне, калі ласка, выкатывайце. Хелен, смотри, они здесь кричат, народ уже был готов Бабарику избрать и так далее и тому подобное. Да, а почему? Вы задайте себе вопрос, а почему это происходило? Все очень просто, ребята. Народ ведется за баблом. Вот и все. И они готовы были избрать того, кто чаще в СМИ появляется. И вот знаете, можно... сидеть, критиковать там меня, там Хелен и так далее и тому подобное. Но вы запомните одну маленькую вещь. В этот момент те люди, которые там сидят, они не закрывают свои пиздаки. Они дальше продолжают свою пропаганду этого Бабарики и всего остального. Пока вы воюете там со Статкевичами, там еще с кем-то, что это там не будущий президент, либо еще кто-то. В этот момент там протягивают за уши Бабарыку. Вот, пророссийского полностью. Ну, я тебе скажу, я не памятаю, я тебе досылала, пробач, перебила, пакуль думка не ушла, не сышла. Я на своем канале опубликовала статыстику, колькі разоў за 4 гады згадвалася Паліна Шарэнда-Панасюк. А чаму мяне гэта зачапіла, я патлумачу. Таму што выйшла відэа, я не мачу зараз конкретна персаналю, у мяне просто пытанне вынікае, адкуль столькі, пробачце, лицемерства. Таму што выходзіць відэа, Паліначка, мы тебе рады бачыць, мы так сумавалі за табой. У Хелен адразу, вось разумееш, рэфлекторна.
Колькі разоў мы Контрастнасць. прасілі, згадайце, колькі разоў мы прасілі, прыйдзіце на акцыі, заявіце, вы ў міжнародкі працуеце, калі ласка, у вас мусіць быць не толькі фота Ціхановская, якое у нас у тым ліку, у вас мусіць быць там Макс Вінярскі, Шэры Кот, яшчэ раз нагадаю, у вас мусіць быць та же Вікторыя Кульша, купа людзей, якія зараз тысячы людзей знаходзяцца за кратамі. І вось выходзяць яны на белым воку, кажуць, божачкі, як мы рады бачыць цябе, Паліна. Хелен полезла просто заради цікавасці, сябры. Вось залезьце і паглядзіце самі. Бегла, я не збірала статыстыку наўмысна. Я просто паглядзела колькасць згадванняў па Паліне Шарэнда Панасюк, па Мікалаю Статкевічу і па Віктора Бабарыка. Дык вось па Паліне я назбірала за 4 гады 11 згадак, па Мікалаю Статкевічу крышачку больш там 32 ці 34, і па Бабарыге больш за 60, сябры. І што вы мне хаце сказаць? Паліна, якая ўсё сваё жыццё свядомае правела на плошчах і ў барацьбе, на брэсцкая актывістка, яна ўсе этапы апазіцыйнага жыцця ведае. І Барыга, якой вылез на кацапскіх грошах, якой распавядаў, што хто такі Каліноўскі, да Беларусі не было. Вы ж паслухайце, што ён якое ахіней нясе. І вы вось гэтае параўнанне робіце, вось так працуюць дзерма-СМІ. Вы вуха расклеілі, зараз дакладна я магу сказаць. Канешне, у нас зараз гандлююць таблом хто? У нас Кнырович, оказывается, экономист. Офигеть не встать, я не ведала. Слухай, я 5 адукацый маю, ты разумеешь, 4 з іх экономічныя, и я только недавно доведалась, что, оказывается, Кнырович экономист. Хочешь еще я тебе веселее скажу? То есть Кнырович недавно тут рассказывал, что Егоров, что Ковалевский про Егорова ничего не говорил, что там Егоров имеет отношение. И в этот момент Петрухин сделал просто вырезку того, как говорил Ковалевский, Да. и что там Кнырович, трындит. И что оказалось? Ну, что и требовалось доказать, что Кнырович пи 3-14... Балабол, так. Я просто яшчэ раз я на тваім канале скажу гэта. Сябры, людзі, якія працуюць з фактамі, яны выклікаюць давер. Вы іх ігнаруеце, таму што яны не так часта гандлююць таблом. Слухайце, ім не плацяць за гэта, і яны за гэта не плацяць. Адпаведна, мы выязджаем на сваіх ресурсах. Вось ты зараз Сергея Петрухіна згадаў. Цудоўны. Ідзіце, падпішыцеся на народного рэпарцёра. Я вам раю і рэкамендую. Таму што Сергей, ён дзейсна, ён бярэ. Я недавно глядзела, божачкі, што там, ён... з Мартыновой, слухай, з прэс-алкаша коордынацыйнай рады зрабіў прыкол. Калі ён кажа пра Машэнскага, яна там крычыць, што типа нет, не заслугоўвае на санкцыі. Ну гэта ж просто сюр нейкі. Я разумею, да, мы не можам, слухайце, мяне на Еўрарадыё, вось колькі я існую ў сваім 41 годзе жыцця, мяне на Еўрарадыё не то, што там не запрашалі, я не памятаю, каб яны маё прозвішча неяк публікавалі. Разумееце, адпаведна, такіх як я не беруць у касманаўты на Еўрарадыё. Потым мяне не было, і што там у нас яшчэ? Усякія там, якія яшчэ СМІ у нас там ёсць? Ну, я іх нават не ведаю, таму што мяне туды не запрашаюць, разумееш? Максімум я там магу на наших каналах. Маск, кстати, написал по поводу того, что надо закрыть не радиорация, Радио Свобода. Да, Радио Свобода. То есть, и он написал, что эта помойка потребляет возле $1 миллиона в год. Миллиона, блин. Глядзі, я не супраць фінансавання, я шчыра табе кажу, потому что без фінансавання існаваць у краі цяжка. Я гэта ведаю. Я без фінансавання. Дарэчы, зараз нагадай мне пра тушонку. Ты говоришь, я тебя слышу, я отошел на секунду за Окей. Закат. Раскажу зараз, збіў мяне. Я не супраць фінансавання, сябры, каб вы разумелі. Не гледзячы на тое, што мы не фінансуемся, я ўсё ж таки выступаю за здаровае фінансаванне праграмаў, якія ратуюць. Патлумачу на пальцах. Зараз у рамках праграмы USAID, вось гэтае то, што было ва ўкраіне, сутыкаюцца з праблемамі нашыя ветэраны, якія знаходзяцца на рэабілітацыях. Сутыкаюцца медычныя заклады, якія атрымлівалі дапамогу. Я ведаю, што эвакі зараз, эвакуацыйныя нашыя
службы яны таксама пацярпелі, таму што ў іх фінансаванне, а гэта, ну, аб'ектыўна, гэта пастаянна патрэбны нейкія сродкі, пастаянна патрэбна нейкія капельніцы, кропельніцы, прэпараты цяжкія, то бок, ну, вы ж разумееце усе гэтай гісторыі. Яны таксама былі на праграмах USAID. І тое, што зараз USAID згарнулася, ну, там, шчыра кажу, я сабе так бачу, што нават калі яе і зачыняць, то на яе месца абавязкова выйдзе новая каманда, якая будзе займацца фінансаваннем, але там будзе такі шалёны аўдыт, што ўжо шчыра кажу, я нават сама, мабыць, пагаджуся на гэта, таму што нам скрываць, прыхоўваць няма чаго. Адпаведна, у гэтай гісторыі з прыпыненнем фінансавання, канешне, можна неяк і лікаваць, што во, паглядзіце, але насамрэч там і былі праграмы, якія патрэбна было фінансіраваць, і мы гэта в Украіне зараз бачым, і я ведаю, як валанцёры, як тыя, хто займаецца гэтымі пытаннямі, зараз дадатковае фінансаванне шукаюць. Я перакананая, што ў Еўропе падтрымку яны знойдуць. Учора я літаральна глядзела пра шэлтары нашы ва Ўкраіне, хто для бежанцаў працуе. Яны таксама часткова фінансавалі з гэтай крыніцы. Адпаведна, я проста бачу сабе гэта як добрую санацыю, пра якую я не так даўно казала ў сваім стрыме. Я за здаровыя СМІ, я за незалежныя СМІ, але тут я пастаўлю зорачку, таму што казаць, што ў Амерыцы ўсе СМІ незалежныя, СМІ, якія фінансіруюцца, апрыёры незалежнымі быць не могуць. Тут гледзячы, хто каго танцуе, што называецца. 400 человек с этих, как его... Нас там нет. Не СМИ, как их... Ну, в СМИ корреспондентов, да, они сидели на дотациях, грубо говоря, 400 человек, блин, это по белорусской теме. Нормально такая тема, да, хорошая. За Тихановскую, блин, будем говорить, а за все остальное не будем говорить. Да, яшчэ раз скажу, я за фінансаванне, але я за здаровае фінансаванне з аўдытам, з справаздачамі, з празрыстай працай. Таму што, як выяўляецца, вось, ну, ты нават не разумееш, што вскрыла, як яны там, «Наше утро», да, яны там $25 000 разбіраюць. Блин, X, ёпрст, блин, иди в бан, блин, это не украинская мова, это белорусская мова, блин, вы, москалики, когда приходите, блин, вы даже не можете отличить белорусскую от украинской, иди, блин, трачи писю. Ты Любой шукаеш інтэлект там, дзе яго няма. Я зноўку, я кажу, што вельмі патрэбна, і тое ж тычыцца ўсіх тых, хто фінансуецца, і СМІ, і не СМІ, і фонды, і не фонды. Гэта ўсё мусіць быць пад аўдытам незалежным дзеля таго, каб высвятляць, таму што мы жывем у свеце страшнай прапаганды, мы гэта адчуваем на сваёй скуры асабіста вельмі добра, таму што калі нас не замоўчваюць, нас мочаць, то бок у нас, я заўсёды Жені Вільскаму казала, у нас з табой две опцыі, аб нас альбо нічога не пішуць, альбо мочаць, то бок іншага ў СМІ не патрапляе в прынцыпе нічога. Вось, адпаведна, мы гэта прайшлі, я не магу сказаць, што я зларадствую, што скончылася фінансаванне. Не, я зараз вельмі так уважліва сачу за тымі, хто застаецца на плаву і хто дзейсна лічыць сваю працу больш прыярытэтнай за тыя грошы, якія плоцяць за тое, каб кагосьці танцаваць. Вось, ну, у мяне асабіста ёсць мой такой кейс. Ты ведаеш, любімый, ясь гаспадар, як жа ён цяпер будзе існаваць. Гэта не камень у агарод тых, хто фінансаваў, гэта хутчэй камень у агарод тых, хто пагадзіўся такое, прабач, Господі, пускаць у эфір за грошы, якія былі выдзелены на нейкі нармальны, адэкватны праект. Вось, таму сачым вельмі уважліва і, ну, паглядзім, што гэта будзе. Мы на плаву, у нас все добра, у нас сітуацыя стабільная, адпаведна. И какая нам разница? Абсолютно. Не, адзінае, што, да, ты мне нагадай пра тушонку, таму што гэта тушонка, гэта, ведаеш, такая стала притча во языцы, што называецца. Все нагадывать на тушенку. Я все еще не отправлю еще тебе тушенки. Ну, глядзі, зараз давай я яшчэ адну тэму хацела бы вельмі значную падняць для мяне. Такую? Значную. Гэта ўсё ў канве тых размоваў, якія мы з табой вели. Гэта ўсё для мяне жывое, таму што ты ведаеш, як нас трусіла, ты са мной сябруеш. Я, дарэчы, знайшла наша з табой відэа з Камароўкі 20-го года, я табе закіну яго, там, дзе я першае інтэрв'ю цябе бяру.
Я не так давно клупала, ну, відавочна, я лазила паўсюль, шукала архівы, і я такая, о, сябра моя, я яшчэ не ведала, што гэта Віталік Вірус, з якім я буду 25-м годзе камуніцыраваць. Яўген Вільскі сёння адзначае дзень народзінаў, мы яго прывіталі вельмі ціха, вельмі спакойна, ну, зразумела, да? Адзінае, што я сёння ў пасце зазначыла, што ён прайшоў такое пекла, што не дай Божа нікому, напэўна, па ўзроўню жахаў, ну, гэта Мікалай Віктарович. Вось, і я сёння Яўгену сказала, што я знаходжуся ў камандзе, якая пацярпела абсалютна ўсё. З 20-го году, калі першыя актывісты, такія як я, каго пачалі выцягваць, патрапілі ў замежжа, народная грамада, па факце, яна засталася з лідарам за кратамі. За кратамі быў наш генеральны сакратар, частка прэзідыума была за кратамі, то бок каманда мела ўсе шансы, нібыта, вялікія шансы насамрэч спыніць сваё існаванне ў прынцыпе. То бок сацыял-дэмакратычная партыя, хто яшчэ не разумее, што мы ўсё ж такі больш палітычныя, чым нейкія НГАшнікі, якія мы не за бабкі, мы за ідэю. У нас ёсць свая ідэалогія, сацыял-дэмакратыя, гэта прынцып выбудоўвання будучыні Беларусі для нас. Дык вось я выязджала калі за мяжу, калі мяне ўжо украінцы выцягвалі. У мяне амаль увесь склад кіраўніцтва знаходзіўся за кратамі. То бок мы тэхнічна, вось народная грамада Мікалая Статкевіча тэхнічна магла спыніць сваё існаванне. Што мы зрабілі ў той час, я табе, напэўна, ўжо распавядала, дзесьці ў эфірах. Я вывозіла архівы народнай грамады дзеля таго, каб каманда, прынамсі, не знікла. Вось мой кампутар на той час, ён насамрэч быў даражэй за мяне саму, таму што мне патрэбна было перавесці людзям надзейным, у якіх ужо ў той час знаходзіліся ключы. Ты, мабыць, памятаеш гісторыю, калі мы выходзілі на нашых каналах, мы сидзім дзесьці ў кутузках, у тюрмах, а на народнай грамадзе выходзяць розныя ролікі, выходзяць розныя інфармацыйныя паведамленні. То бок, ну, мы дэманструем, што каманда працуе на інфармацыйных рэсурсах. Вось, я зараз адчыню ваенную тайну, таму што ў мяне настолькі цудоўныя сябры, якім я даверала, я перадала ўсе ключы рэсурсаў народная грамада за мяжу, і нашы ўсе рэсурсы жылі роўна потому, што мы своечасова зрабілі самае правільнае, мы прынялі рашэнне аддаць нашы ключы на аутсорс. Вось, калі я ўжо, канешне, перасякла мяжу і была ва Ўкраіне, усе ключы мне павярнулі, з тых часоў ключы знаходзяцца ў надзейных руках. Я не магу сказаць, што выключна ў маіх. Не, у нас ёсць страховачныя тросы. Нас гэтаму навучылі такой працы, умоўна кажучы, чекісты, таму што мы разумелі, што нам патрэбныя страхоўкі. Дык вось, Яўген Вільскі прымаў каманду, ён выехаў сам пазней значна, у абсалютна разгубленым стане, таму што частка актывістаў на зямлі, частка актывістаў за кратамі катуецца, частка актывістаў у замежжы раскідана па ўсім свеце. Дык вось, я сёння яму сказала, што народная грамада ў тым выглядзе, у якім яна сёння існуе, гэта заслуга выключна, падкрэслю, выключна Яўгена Вільскага. Гэта Яўген нас утрымаў, гэта калісьці Яўген знайшоў словы для мяне, хаця яго ў той час, шчыра кажу, хейцілі так, што проста кашмар. Яўгена як толькі не абзывалі, як яго толькі якімі словамі не паласкалі, ён все гэта вытрымаў. Ён падцягнуў рэсурсы, рэсурсы людскія я маю на ўвазе. Ён падцягнуў актыў, ён нас пераканаў у тым, што мы мусім працягваць барацьбу. І на сённяшні дзень, Віталь, ну я шчыра табе кажу, народная грамада гэта, ну, мне прынамсі падаецца, адна з самых эфектыўных камандаў, якіх называюць, я сёння пісала ў пасце, нас называюць мілітарныя, некантралюемыя, радыкальныя. Сябры, роўна таму, што свайго часу Яўген не павёўся на абяцанкі офісу, не лёг пад яго, і не сказаў камандзе, мы цяпер фінансіруемся штабамі і мы будзем танцаваць пад іх дудку. 26 студзеня скончыўся наш умоўны дагавор з 20-го году, што мы падтрымліваем, увага, зноўку падкрэслю, бо нам закідваюць Святлану Ціхановскую. З 26 студзеня партыя «Народная грамада», я, як выканаўчая абавязкі генсекратара партыі, кажу гэтым спадарам. Вы такія ж нелегітымныя, як лукашысты, таму вы ідзеце на 3 буквы, мы больш. Ні вас, ні вашу нацлідарку, ні кагосьці там яшчэ, як вы там абзываецеся, не абзываецеся. Вы ўсе нелегітымныя, мы вас не падтрымліваем. Адпаведна, зараз у мяне развязаныя рукі, і на рэсурсах народнай грамады, Віталь, адмысловыя тэксты бачаць, што больш ніякіх рэверансаў
і ніякіх рэчаў, якія нас звязваў дагавор, няма. Мы цяпер будзем паводзіцца роўна так, як мы лічым паводзіцца неабходным. Пры гэтым мы збераглі свой твар, мы у адрозненні ад іх свае дамоўленасці выканалі, мы у адрозненні ад іх беларускі актыў не злівалі, не здавалі, не публікавалі інфармацыю за іх, і ўвесь гэты час мы дзейсна займаліся пытаннямі палітвязняў і вызваленнем Беларусі, што мы працягваем рабіць далей. Так што гэта мой такой месседж. Я дзякую Яўгену, што ён утрымаў актыў народнай грамады, то бок актыў у амаль поўным складзе, ну, за вынікам некаторых, якіх пачысцілі ў сілу адхілення ад ідэалогіі партыйнай. Мы мусім павярнуцца ўсе і пабачыць Мікалая Статкевіча ў тым складзе, у якім ён нас фарміраваў, і прыемны такі бонус, да нас далучаюцца людзі, адпаведна, мы прыедзем яшчэ з капіталізацыі. Здесь люди уже шутят по поводу того, что Зенон заявил по поводу того, что это он попросил про Полину, да, Шренду. Вот. И пишут, Зенон попросил бы за Статкевича, его бы выпустили. Но Зенон не попросит, потому что считает Статкевича провокатором. Но Зенон неоднократно об этом заявлял. И следующий вопрос... Пишет, где же это было? Так. Вот, Хелен, а как у вас оказалась Ольга Тышкевич? Мы ж уже это с тобой обсуждали. Не, так я могу яшчэ раз, людзі, мабыць, не бачылі эфір. Ольга Тышкевич, я з ёй вела вайну сваю з 20-го году. То бок з 20-го году дакладна у мяне былі мае асабістыя з ёй цёркі, і шчыра кажу, я мацюкнулась, калі я пабачыла гэтае відэа на БТ, і яна сказала: Хелен, прабач. Я думаю, чара ты такая, я тебе так мачыла, я тебе так, просто я яе вскрыла, і былі дадзеныя пра тое, што яна, ну, уяўляе сябе не тое, што уяўляе, але яна яшчэ з 17-го года ў камандзе. І была такая партыйная салідарнасць, што гэты чалавек прымаўся непасрэдна там у часы цяжкія, часы пратэстаў супрацьтуніяцаў. Так, у яе бэкграунд яшчэ з Беларусі быў афігеть не ўстаць, але вось гэта лаяліці, тое, што я не прымала ў камандзе, яно працавала. Адпаведна, як паявілася Тышкевіч, я вам сябры дакладна не скажу, таму што яна з'явілася ў камандзе значна раней за мяне. Вось, але чаму пайшла на выхад? Таму што там ужо ў савакупнасці ў яе назбіралася, і, ну, яна сышла абсалютна, ну, па тэме. Яна сышла, таму што яна гэта заслугоўвае. Мяне, шчыра кажу, я не шкадую, што Ольга Тышкевіч папалася на здачу актыву. Не, абсалютна. Хаця дакладна скажу, гэта рабіла не я. Не я і не яна. Пишет: слава Украине, и нехай живе Беларусь. Живе вечно, Живе вечно, героям слава. Вот. А куда пропала из актива партии НГ Вероника Мищенко, спрашивает Андрей Новиков. Андрей Новіков піша маскалячай мовай у мяне на канале беларускамоўным, таму ён пашоў да цябе, таму што ці, напэўна, гэта можна рабіць. Андрей Новікаў, я гляджу, вельмі добра валодае партыйнымі справамі, але чамусьці натыкаць пост пра Мікалая Статкевіча у Андрэя Новікава не хапае мужнасці, напэўна, ці што? Вы так баіцеся майго гневу. Вероніка Мішченка вядзе свае эфіры. Калі вы так азадачаныя пытаннем, вось я падпісана на яе Facebook. Я бачу, што Вероніка час ад часу публікуе інфармацыю па Сергею Спарышу. У мяне пытанне да Андрэя Новікова. Вас з Гугла исключили или што вы не можете натыкаць Вероніка Мішченка і паглядзець, чым займаецца актывістка партыі Народная грамада, якая взяла самаотвод? Ребята, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Вот. Это Андрей Новиков, это бывший дважды политический заключенный. Его в первый раз посадили. И через некоторое время во второй раз посадили. И за это, да, он бывший россиянин. Вот. Ясно. Все, можешь далее не протягивать. Далее я тебе могу продолжить. Это личный друг Сергея Тихановского и, в принципе, и Статкевича в том числе. Так что я знаю просто, кто такой Андрей. Сам по себе он человек очень неплохой. Я его
Не ведаю, я хочу прывітаць таксама на сваім канале, калі ўжо згадалі, я хочу прывітаць свайго браціка Артэмчыка, я хочу Кестуціса прывітаць, я хацела бы прывітаць таксама Вадзіма Арт. Дзякуй, што пішаце, я вас бачу, просто у нас калі дуэты, вельмі складана сачыць за чатам, вось Віталь, ён чытае свае паведамленні, а я толькі адказваю на пытанні, таму што сёння я веду эфір, і адпаведна сёння мой дзень. Зараз перайдзем да пытання тушонкі. Вітаю, Георгій К. Я Андрею Новікаву не магу сказаць, што ён спадар, таму што я бачу, якія ён піша паведамленні ў народнай грамадзе. Андрей, вы задаеце пытанні з катэгорыі, я гэта называю распісацца ў сваёй несвядомасці. Таму што калі вы пытаеце, а чым партыя займалася ўвесь гэты час? Увесь гэты час якой? Вось я дакладна магу сказаць, што палітычная дзейнасць Мікалая Статкевіча, яна пачалася яшчэ ў 90-е, ліхія 90-е, калі яшчэ Беларусь як дзяржаўная зафіксіравана Канстытуцыяй не была, але Мікалай Віктарович уже пад гэтую Беларусь новую, сучасную таго часу фармаваў беларускае войска, беларускі звяз вайсковых, я нагадаю. Разумееце, вось за якой перыяд, мне кажуць, чым мы займаліся? Вам з якога перыяду, вось чым Хелен Мінская канкрэтна ў камандзе з 2019 году? Якой перыяд каманда чым займалася, вас цікавіць? Вось разумееш, вось такія паведамленні, тут пішуць, што пра Нобеля па правілах імені намінантаў не разглашаюць, я ўжо перакладаю, бегла, цягам 50 год. Ідзіце, скажыце, калі ласка, аб гэтым Ілону Маску. Мы заявіліся пасля яго. Идите, зробите ему за увагу в Твиттере. Маруся правильно написала. Она написала, что считает, что всех из тюрьмы надо вытаскивать. Абсолютно. Сама не поддерживает Статкевича, но я считаю, что всех из тюрьмы надо вытаскивать. Я считаю, что всех из тюрьмы надо вытаскивать. Конечно. Кроме преступников. Нет, там есть некалькі прозвішчаў, якія мы готовы их выцягваць, але яны не з'яўляюцца палітвязнямі, яны эканамічныя. Да. Вот. Допустим, тот же самый Бабарыга, он у нас экономический преступник, пускай сидит дальше, пока не отсидит весь свой термин. Я не могу сказать, что нехай сидзіць далей, я ж лічу, што па ім патрэбна правесці сапраўдны суд, для того, каб вызначыцца ва ўсім аб'ёме злачынстваў. Суд был в Латвии. В Латвии по нему проходил. Не, ну это ж латышскі суд, латвійскі, нам патрэбна наш беларускі правесці і ацэніць колькасць шкоды, нанесенай беларускаму народу, каб ён кампенсаваў гэтыя збыткі ўсе. Сергей Егоров, я смотрю, все медийные обосрались. И в последнее время все больше и больше начали вспоминать Статкевича. Но, во-первых, начнем с того, что у меня на канале он и так очень часто был. И я просто не понимаю, ко мне это наезд, но ко мне это точно не ко мне наезд, потому что я как раз никогда не забывал. И вы можете посмотреть, у нас даже были с Хелен акции на границе в Украине, да, то есть где мы ездили с портретами. Так, у нас там растяжки, у нас намет целый стоял. Да, то есть мы со всех сторон пытались привлекать это. У меня много медийной, скажем так, работы, так же, как и у Хелен проходит немедийные работы, но я этой немедийной работы не кичусь, потому что, надо дело делать, вот и все. Ну, таму што медыйная для нас гэта не прыярытэтная праца, мы просто выходзім, шчыра кажу, таму што ёсць магчымасць, мы там больш-менш ўжо зафіксаваліся ў медыа, нас ведаюць, ёсць пэўны крэдыт даверу да нас, адпаведна, вось мы прадстаўляем, я прадстаўляю каманду народнай грамады, я могу прадстаўляць Хелен Мінскую асобна, таму што мы зараз вещаем на маім канале, я толькі што яшчэ адну маскалячую морду заблочыла. Яшчэ раз, расійская мова, у мяне сядзяць украінскія мадэратары, яны расійскую не разумеюць, і таму яны аўтаматычна выдаляюць просто адразу нафіг всех, што называецца, і аўтары, і паведамленні. Так што тыя адчайныя, якія вырашылі заскочыць да мяне на канал і нешта гаўкнуць расійскай, извиняйте, але ў мяне там мадэратары цудоўныя, я іх люблю вельмі, яны робяць усё належнае, каб канал Хелен Мінскай быў чысценькі і прыгоженькі. Вось, гэта не ў бок мовы зараз паведамлення, а таму што лазіць усякая нечысць і спрабуе нешта гаўкнуць. Ну, дык вось мае мадэратары не даюць гаўкаць на канале Хелен Мінскай. Па-другое,
Шчыра кажу, мне просто тэхнічна надоело вельмі маўчаць. Секунду, тут пишет, Зенон не просто так назвал там т-т-т провокатором, я уже просто не хочу на эти закидывания реагировать, но Зенон знает, о чем говорить, он настоящий национальный лидер. Так вот, я вам это, как его напомню, как Зенон Азарова продвигал, и Зенон продвигал кого? Правильно, Сахащика, вот, с российским паспортом, а всех, кто начал колупать по Сахащику, назвал КГБшниками и так далее и тому подобное, и после этого натравил всех своих шавок, блин, вот. И по-другому, кроме как шавками, я их назвать не могу, тех людей, которые писали, блядь, бред на, ну, то есть на людей, которые первоначально вскрывали, кто такой, как его, Сахащик. И, простите, когда оказалось, что Сахащик вообще чуть ли не напрямую Тертеля цитирует, да, то есть Тертель пользуется тем, что говорит Сахащик, ну, я чуть не услышал, чтобы Зенон хотя бы даже извините сказал тем людям, которых обвинил, это как его, хотя Сахащик, ну, тут уже точно оказался стопроцентной агентурой, блин, вот и все. Вот вам вся история. Поэтому лучше это. Михаил Кучеров пишет. Хелен, вітаю. Два слова скажи, коли ласка, про Игоря Ледника, Ой, з про задавальненнем. его гадавіна смерти за кратами. Ігор Леднік, добрый, дзякуй, Міша, што нагадаў. Гэта таксама быў адзін з тых, пра каго мы крычалі. Ігора, мы лічым, забілі ў турме. Я пераканана, што ён не памёр сваёй смерцю. Гэта быў праваабаронца, не праваабаронца, ён быў, я бы хутчэй сказала, міжнародны юрыст. Ён быў дасведчаны беларускі палітык. Ён вельмі добра разумеўся, ён з АПГ, як я кажу, ОГП. Вось мы зараз спрабуем выцягнуць яго працы, таму што ён займаўся пытаннямі Беларусі, пытаннямі акупацыі Беларусі, страты суверэнітэту Беларусі. То бок Ігор Леднік, прынамсі ў нашай кампаніі, вельмі вядомы чалавек, якой займаўся пытаннямі вызвалення Беларусі з-пад прыгнёту расійскіх акупантаў, што называецца. Вось, дзякуй, Міша, што нагадаў пра Ігора, таму што я была адна з тых, хто Ігора спрабавалі выцягнуць з Беларусі. Я спрабавала яго пераканаць у тым, што ён нам патрэбны жывы. Ты, Віталь, Да. так, я ведаю і шэраг людзей, хто спрабаваў выцягнуць яго, уратаваць. І ў нас быў шанец, насамрэч, у нас было там літаральна невялічкае вакенца паміж яго затрыманнем і магчымасцю з ім пакамуніцыраваць, але ён, ну вось ён заняў пазіцыю «я дома» і я хачу заставацца тут. На жаль, як і Алесь Пушкін, вось гэтыя два забойствы, гэта мой цяжар асабісты, таму што я не смагла іх пераканаць у тым, што ў бяспецы яны патрэбней больш. На жаль. Вирусы Белсат отвечает, в смысле, Димка, вы про что? Вы, не надо меня с Белсатом, это совсем все. Вот, Гусь, не заставляй меня себя блокировать, я, насколько понимаю, ты уже не первый раз здесь но я тебе вот 30 минут дам помолчать, потому что меня уже реально осточертело то, что ты просто не затыкаюсь там, Статкевич то, Статкевич все, блин, вот честное слово, меня просто уже вот здесь вот. Ты мог написать 1, 2, 3 раза, но уже 40 сообщений о том, какой плохой Статкевич, ты меня, конечно, прости, я уже просто не выдержал. Вот говорю, как есть. Ну, мне бессэнсоўна гэта казаць, таму што, разумееш, мне падаецца, што вось на Нобелі лепш за мяне гісторыя Мікалая Статкевіча ведае толькі Марына Адамович, таму што гэта яе муж, адпаведна. Тихановскому идти на выборы, чтобы сплотить народ против Лукашенко. По сути, события 2020 года – это усилия Статкевича, с чем я, в принципе, согласен. И Крекет пишет, без Статкевича не было бы событий в 2020 году. Он потянул Тихановского на выборы через площадь. Давайте будем вось, лагічна паслядоўнымі і давайте будем абапірацца на факты. 6, калі я не памыляю, 6 кастрычніка, сябры, я зараз плюс-мінус 3 дні магу памыліцца па датах. Сергей Тихановскі быў з намі на плошчы Свабоды.
Мы палілі пасведчанні кандыдатаў, мы тады ішлі ў такую гэтак званую раду. Вось, мы ішлі дэпутатамі, мы хацелі быць парламентарыямі, скарысталіся акном магчымасцяў, правілі акцыі, правілі сустрэчы з нашымі выбаршчыкамі ў Беларусі. То бок гэта была шэраг цэлы паездак па розных гарадах Беларусі. І 6 кастрычніка, ну, патрэбна глянуць па датах дакладна, калі ўжо зусім прыкалупацца, давайце так, асцярожна, пачатак кастрычніка. Сяргей Ціханаўскі прыязджае на плошчу Свабоды, бачыць купу ну не купу аўтазакаў, тады, падаецца, 1 ці 2 стаялі аўтазакі. Я была, як заўсёды, на каблуках, таму што я ж навошта бегаць, я ж прыгожая. За што мне Валентин Троцкі ў чарговы раз даў втык, сказаў, што на каблуках на плошчу прыходзіць, гэта не айс, гэта не самая лепшая ідэя. Вось, і мы тады пазнаёміліся больш з блогерам Сергеем Ціханаўскім, якой вёў тады стрым з плошчы Свабоды. Вы бачыце яго, можаце бачыць яго на каналах «Краіны для жыцця» і на каналах «Народнай грамады». Мы рэгулярна яго там бачым. Адпаведна, Сергей Ціханаўскі вось гэтым драйвам зарадзіўся на плошчы Свабоды падчас, калі мы завяршалі нашу кампанію. Мы палілі нашыя пасведчанні дэпутацкія, і на наступны дзень, падаецца, альбо праз дзень мы правілі яшчэ адну паўнамаштабную такую добрую акцыю на плошчы Свабоды каля Нямігі, на Нямізе, я б сказала так дакладна. І адпаведна, вось Сергей Ціханаўскі на маіх вачах ператвараўся ў чалавека, таму хто каго выцягваў, мне падаецца, яны знайшлі адзін аднаго ў пэўны час, у патрэбны час. І тут казаць, што Статкевіч Ціханаўскага выцягваў, альбо Ціханаўскі Статкевіча выцягваў, гэта глупства абсалютнае. Я проста зазначу, што наша каманда на пачатку дапамагала Сергею з медыа, таму што сістэма дэцэнтралізаваных чатах, яна прыйшла ў каманду 97-х, таму што каманда дэцэнтралізавана працавала народная грамада ў той час. У нас былі раёны, рэгіянальныя суполкі, то бок у нас ужо ў той час быў падыход, што калі хапаюць, ну, не ўвесь чат, тады яшчэ не было вось гэтага масавага захопу чатаў, але калі ў нас выпадкова патрапляе актывіст у рукі чэкістаў, і чат вскрываецца з гэтым актывістам, у гэтым чаце мусіць быць мінімум людзей. Вось гэты дэцэнтралізаваны падыход, ён і сёння намі выкарыстоўваецца, таму што у нас наштампована 100-500 ячэек. У нас 100-500 чатаў, я шчыра кажу, я калі пачну гартаць чаты народнай грамады, гэта будзе вось такое, конвейер просто. У нас то же самое было в «Стране для жизни», блин, и я дофига сил положил на то, чтобы, блин, сделать горизонталь, блин, Так. но потом эту горизонталь просто разрушили и сделали вертикаль, после чего, блин, по сути, все это уничтожилось. Как GPU проще всего действовать? Делать вертикаль, потому что Так. вертикали надо всего 1, 2, 3 человек контролировать для того, чтобы всю эту вертикаль контролировать. А в горизонтали так не получается. И Так. в горизонтали с одной стороны ловят человека, на его место приходит другой, и иногда по прямой от начального до конечного человека друг друга не знают. Абсолютно. Я скажу тебе больше. Вот зараз мы ведем проект компании, но при этом не знать, что это этот, а это тот, блин, понимаете? Абсолютно. Мы зараз ведем проект по интервенции. Я не скажу, што гэта была моя ініцыятыва, не моя ініцыятыва, гэта Александр Навукович. Ён неяк так сказаў, што Хелен, нам бы, напэўна, выйсці з гэтым чалавекам у асобную суполку, да нас далучаўся яшчэ адзін чалавек працоўны. І мне стрэльнула ў галаву сістэма дэцэнтралізаваных чатах. Божачкі, як я магла яе забыць? І мы зараз праект вядзем. Я шчыра кажу, мне шчыра кажу, сябры, у нас кіраўнік праекта не ведае, хто працуе ў праекце, тому што частка кірую я, частка кірую ён, то потым у нас ёсць яшчэ адзін кіраўнік, а ён таксама кіруе сваім блокам. І, карацей, ты разумееш, шчыра кажу, я нават не ведаю, у мяне ёсць паралельныя суполкі, а я не ведаю, хто ў іх, як яны называюцца і ўвогуле, што яны робяць. Просто потым інфармацыя нейкім чынам просто патрапляе ў агульныя нейкія суполкі ўжо ў апрацаваным выглядзе, то бок нават калі вскрываецца агульны чат, інфармацыя не страчаецца, таму што яна дзесьці ў дзебрах гэтай цэнтралізаванай сістэмы. І вось такой падыход мы выкарыстоўваем, ён мне падабаецца асабіста, таму што я упэўнена ў тым, што нават калі вскрываецца адна ячэйка, ну, это, конечно, не Telegram, дзе мы зараз працуем, іншыя
працуюць незалежна, мы разбіраемся вось лакальна з тымі, хто вось як моя інфармацыйная камісія, так, то бок у мяне вскрыт адзін аккаунт, мы ведаем дакладна, хто ён, што ён, як ён, але рэшту доступу не маюць інфармацыі. Слава Украине, живе Беларусь. Героям слава, Вот. жыве вечна. А вот здесь это... Что у тебя там в чате? Может, что-нибудь спрашивает? То я так это своим чатом тебя доканываю. Ну, у мяне чат тут размаўляе паміж сабой. Вадзіму перадаю вітанне, Ружа Кветка, вітаначкі. Так, абмяркоўваць Зенона Пазняка ўжо неаднаразова казала сваю пазіцыю. Я з ім часцей за ўсё не пагаджаюся, але і замінаць яго дасягненні ў беларускім пытанні не буду, таму што гэта несправядліва. Мы ставімся да людзей так, як мы... Ну, то бок людзі ставяцца да нас так, як мы хацелі бы ставіцца да іх, і ставімся да іх, то бок гэта вось такая абратная сувязь, калі ну, мы яго вызнаем, ён ёсць, ён зараз нясе поўную ахінею. Тое, што там з Палінай Шарэнда-Панасюк, гэта яго медаль, ну, Зенон Станіславович, ва вашым узросце і так брахаць, ну гэта ж не прыгожа. Прабач, Господі. Гэта, ведаеш, мне нагадвае, у нас ёсць такой вельмі актыўны Олег Жылноў. Дык вось калі мы паведамілі пра тое, што Мікалай Статкевіч намініраваны на Нобелеўскую прэмію, ён напісаў: ну я ж казаў, што лісты трэба пісаць. Там снаряд в галаве, наверное, мне падаецца, яшчэ не выбухнуў. Вось, то бок, і ён далей на масу давіць, што толькі паведамленнямі. Ну вось гэта, ведаеш, гэта з адной паралелі для мяне. Пішыце пісьма, што называецца. А чему вы говорите то ли на русском, то ли на украинском? Все нормально. Все нормально, нехай. Давай будзем у людзей выклікаць пазітыўныя эмоцыі. Яны зараз пачнуць гугліць, падключыць інтэрнэт сабе, нейкі VPN падключыць, таму што беларускія рэсурсы трэба глядзець. Разумееш? Нехай напрагаюцца, но мы заставляем людзей думаць. Все нормально. Тут пишут, что нехта перешел уже на российскую повестку, про Беларусь они пишут мало. А шмат хто зараз пераключаецца на расійскую павестку, таму што беларускае пытанне, яно не актуалізіравана. Ты ж памятаеш, што я напісаў на сваім рэсурсе украінскую фразу, усе памятаюць, украінцы добра гэта ведаюць, калі гепа там ця лицо скучнае, тебе денег ніхто не даст. Приблизно та же история, разумеешь, у них лица скучные, им денег не дают, поэтому яны поперлись там, где можно хайпануть на россиянцев. Но на россиянцах не грех хайпануть насамрэч. Але, ну, гэта крышачку не моя гісторыя, тому што для мяне як была Беларусь перадусім, так і застаецца. Ну і Украіна понад усе, звісно. Ребята, Беларусі... Няма, не існуе. Слухай, такія тупыя, я вось тут нават праедуся па тупасці, ось катком праедуся. Потому что вы настолько тупые, вы нават, алфавиту не ведаете, потому что вы не можете нават прочитать на титульном листе Конституции Республики Беларусь, что она и в российской транслитерации пишется как Республика Беларусь. Вы настолько тупые, что вы нават алфавиту не ведаете. Як вы ввогуле в чате пишете некие поведомления? Это, напевно, набор просто буквок незразумелых. А вось попаду ў паведамленне. Ну, гэта расіянцы, яны тупые. Что ты зробишь? О Павле Северинце спрашивает Олег Емельянов. Павел Северинец – гэта наш поплечник, гэта человек... Но не сопартиец, я говорю сразу. Не-не-не, это беларускія хрысціянскія дэмакраты, а Павел – гэта вось легенда, як то кажуць, беларускага супротиву. Вельмі добра да яго стаўлюся, і Павел заўсёды з намі ездзіць. Калі вы хаціце ад мяне даведацца інфармацыю пра Павла Северынца, гэта не будзе зусім, ну, гэта будзе не зусім карэктна, таму што іх каманда, яна публічная. Беларускія хрысціянскія дэмакраты зараз узначальваюцца Георгіем Дмітруком. Мы сябруем у кааліцыі з гэтай камандай, у нас падпісаны мемарандум. Адпаведна, Павел... Глядзіце на старонках яго матулі час ад часу яна публікуе. Но, разумееш, мне цяжка пра Паўла казаць, таму што я бачыла, так, у коскі возьму цэнзуріраваныя лісты, якія ад Паўла прыходзяць яго жонкі. І ты разумееш, я ў чарговы раз пераконваюся ў тым, што у чэкістаў там, просто там чалавечнасці нуль. Таму што Павел малюе дзіцёнку свайму Францішаку лісты, розныя малюнкі перадае.
Вось і тое, што прыходзіць, як паказвае практыка, мы дабярэмся да ўсіх. Я так скажу, мякка. Ясно. Слушай, Хелен, мы уже с тобой час 20 в Да, эфире. Я думаю, пойдем адпачываць. А я сёння ўсё сказала. Дзякуй, што ты мне прыдзяліў эфір, таму што сёння я. А давай пра тушонку, калі ласка, я цябе вельмі прашу. Я заради тушонкі выйшла з табой у эфір. Я жартую, зараз взялась. Сябры, а хто будзе глядзець мяне на маім канале? Вы ведаеце, што я... Не, Віталік, я сумленная. Зазнач, калі ласка, і калі будзеш спаць і ісці. Я пра тушонку не згадала нават. Вось 40 кілаграм вагі, я не згадала нават, калі мы з табой там абмяркоўвалі нашыя стасункі, што ты мяне гадуеш з тушонкай, толькі таму, што я разумела, што я зараз скажу пра тушонку і пачну данаціць не табе, а мне з твайго рэсурсу. Вось, таму, сябры, мае даражэнечкі, Хелен важыць 40 кілаграмаў, мабыць, крышачку менш. І Хелен просто, разумееце, станьце на весы, узнайце свой вес 3 разы, то бок весы на мяне ўжо нават не рэагуюць. Вось, у нас ёсць жарт пра тушонку. Хелен вельмі любіць тушонку. Хелен не ведала, але вось з недаўніх часоў тушонка гэта стала галоўная такая страва для Хелен. Яшчэ люблю супы запакованыя і печенюшкі запакованыя. Я объясню, с того момента, как я тебе ее, передал. Так. Когда у Хелен есть нечего было, я ей купил 10 банок тушенки и отправил почтой. Так, зараз тушонка у нас ездзіць на фронт, таму я з усёй адказнасцю заяўляю пра тое, што на маім фэйсбуку знаходзяцца рэквізіты збору. Калі ласка, гэта не сведчыць пра тое, што тыя, хто дапамагае Віталіку, мусяць зараз кінуць Віталіка і пайсці дапамагаць Хелен з тушонкай. Зусім не. Калі ласка, дапамажыце, калі ёсць магчымасці там і там. Чаму? Таму што одна такая персоналія, якая зараз вам усміхаецца, уже пахвасталась Віталіку. Я не скажу, якія даты, я пакуль не скажу з кім. Вось, але мы выдвигаемся ў місію валанцёрскую на схід Украіны. Вось, я ўжо ведаю гарады, якія мы праедзем. Гэта такія балючыя, мы туды гонім гуманітарку, і вось цяпер замест гуманітаркі ў мяне ёсць магчымасць упасть на хвост нашым валанцёрам. Мне, я так думаю, выдадуць і бронік, і шлем. Вось, я не ўяўляю сабе, як гэта будзе выглядаць, таму што мінулага раза я была пахожа на грибочек. Вось, но тым не менш, мабыць, мне там перападзе нейкая такая плітаносачка, вельмі лёгенькая, каб яна не важыла пол-Хелен мінскай. Вось, адпаведна, сябры, вы ж разумееце, што мне дзеля таго, каб бронік нацягнуць, патрэбна набраць вагу. Рэквізіты на маім фэйсбуку, на маіх рэсурсах дабрачыннага фонду. Калі ласка, мне тэрмінова патрэбна тушонка, таму што мы праз 10 месяц высоўваемся ў гуманітарную місію з нашымі валанцёрамі, і вы ж разумееце, што Хелен да гэтага часу патрэбна набраць вагу, таму што калі на яе кевларавы шолам апрануць, ўсё, яна ўжо проста недзеяздатная будзе. Вось, таму я вас вельмі прашу, падтрымайце нас у гэтым. Віталія падтрымайце, таму што яму трэба плаціць за бунгала. І шчыра кажу, гэта вельмі патрэбна, таму што мы не туніяцы, мы працуем. І мне падаецца, я вось і выглядаю як тая, хто працуе. Адпаведна, дапамажыце нам, калі ласка, таму што гэта зараз вельмі крытычна важна. Дзякуй. Не, это важно постоянно, потому что, прости, но мы никогда не находимся на спонсировании у каких-то там грантодателей и так далее и тому подобное. Но больше всего меня, во всей этой абсурдной ситуации, которая произошла с нашими белорусскими псевдомедиа, убило то, что они мало того, что сидели, на охуенных зарплатах, простите за маты, уже, буду ругаться как есть, они охуенные зарплаты получали, но при этом, еще просили, подаяние, сука, у белорусского народа. Это пиздец, Вот это простите. Я дзякую всім, хто нам дапамагае. Я учора накіравала нашим братикам з істэбніку копеечку. Вось, падтрымала на дроны FPV-шечки. Так што я заклікаю вас, людзей добрай волі, шчырых. Мы працуем. Проект інтэрвенцыі жывы, мы з ім таксама хутка выходзім ужо на фінальную, што называецца, прямую. Там патрэбна будзе дапамога, таму што там міжнародка.
Вось, і так, яшчэ раз скажу, я збіраюсь у валанцёрскую місію. Праз месяц у мяне літаральна месяц для таго, каб сабраць для хлопцаў гуманітарную дапамогу. Оп. Таму, калі ласка, паўдзельнічайце ў гэтым, усе рэквізіты на маіх рэсурсах. Дзякуй. Ну і Вітальку на бунгало не забудьце. Всем спасибо, Дзякуй всем табе шчыра.